Читаю Быкова і зноў вяртаюся ў краіну сноў, у страну маю лясную, якую покуль я існую, люблю затулі туманоў, ёй плачу, бачу, ёй блазную, завецца ўшацкай старана, там селішча і старана, бычкі, і дольцы, і гарані, і Чарапоўшчына, і ўранні, лубее ў елкі карана, і кані нікне ў дакаранні, ашчадны быкаўскі радок, як непрытомлены хадок, вядзе на топішча наляды, на постніцу дзяды, каляды, і рада ўчуўшы халадок, душа сабе не даўшы рады. З раўка бярэ разгон рака, з рыўка вітае ўзмах рука, абнылае крыло самоты, пачуеш з даўніны самоты, папрок шпака і крок грака, напоўніш золлю смутку соты, узмешкам, палазнёй, лятком, за словом быкаўскім, радком, не ўзяўшы ў павадыркі з тому, іду, вяртаюся дадому, што выціраў слязу крадком, не пахваліўшыся нікому. Шановне господарство, дамы і панове, сябры, пачынаем вечар з пенцэнзаўскіх цыкла «Як на споведь», вечар прысвечаны творчасці Васіля Быкова. Для пачатку я зраблю каротенькую даведку пра беларускі пэн-цэнтр. Пэн расшыфроўваецца як паэзія, эсеістыка, навелістыка, а разам абрэвіатура гучыць як пэн, пяро. Калі гэта вытанчаная думка лорда Джона Галсуорсі, які стварыў міжнародны пэн-клуб, каб бараніць правы пісьменніка, правы чалавека, дачыняцца да гуманітарнага супрацоўніцтва. Эмблемою пэн-клуба пяро і шпага, мяноўна шпага, бо ёй па традыцыі баранілі гонар і годнасць. Гэта ўжо песняр імперыі, агітатар і галавар настойваў, каб да штыка прыраўнялі пяро, бо на штыках трывалася чырвоная імперыя, на штыках яна несла светлую будучыню ўсяму людству. Ва ўсім свеце існуе 116 нацыянальных пэн-цэнтраў. Наш беларускі пэн-цэнтр прыняты ў міжнародны пэн-клуб на 55-м кангрэсе, які адбываўся на востраве Мадейра ў траўні 1990 года. Беларускі пэн-цэнтр упрабаваны на ўстаноўчым сходзе ў тым жа 1990 годзе. Для калыскі беларускага пэн-цэнтру стаяў у першую чаргу Васіль Быкаў, рупіўся пра магчымасць стварэння цэнтру Алесь Адамовіч. За час свайго заснавання беларускі пэн-цэнтр дзейнічаў як неўрадавая арганізацыя, падтрымліваў краіны Балтыі на пачатку іхняга станаўлення як незалежных дзяржаваў, адпаведна праз сваіх братоў-пісьменнікаў, выступаў у абарону кубінскіх пісьменнікаў, якія у адпаведнасці з рэжымам сядзяць у турмах, падтрымліваў армянскі народ у асобе дзеячоў культуры і літаратуры пасля сумгаіцкіх крывавых падзей. У красавіку 1991 года на кангрэсе ў Парыжы беларускаму пэн-цэнтру ўдалося правесці рэзалюцыю, у якой увага сусветнай грамадскасці засяроджвалася на трагедыі Беларусі пасля чарнобыльскай катастрофы. Быў пасланы нават зварот да тагачаснага прэзідэнта тагачаснага Савецкага Саюзу. Беларускі пэн-цэнтр актыўна выступаў у абарону Салмана Руждзі, над якім вісіць смяротны прысуд рэлігійных колаў. У падполлі сам пісьменнік і ягоная сям'я, нават забіты адзін з перакладчыкаў сатанінскіх вершаў. Беларускі пэн-цэнтр удзельнічае ў падрыхтоўцы сусветнай анталогіі паэзіі. Беларускі пэн-цэнтр разам з іншымі нацыянальнымі цэнтрамі удзельнічае ў падрыхтоўцы кангрэсу у Дуброўніку супроць вайны ў Югославіі, кангрэсу, які ў нечым паўтарае антыфашысцкі кангрэс, што праходзіў у Іспаніі у 1937 годзе ў абарону рэспублікі. Беларускі пэн-цэнтр бярэ на сябе юрыдычную і ўсялякую іншую абарону пісьменніцы Светланы Алексіевіч. На жаль, не цені мінулага, а ўсё яшчэ чорныя сілы
судзіць пісьменніцу і ейныя кнігі, а трэба судзіць самі падзеі, брудную вайну ў Афганістане і яе арганізатараў і натхняльнікаў. Бо генералам вайсковым і кампартыйным хочацца хадзіць у героях. І як гэта не горка, а варта прызнаць выканаўцаў загадаў з Крамля не героямі, а ахвярамі. Беларускі пенцэнтр рыхтуецца да адкрыцця культурнага асяродку, імя ў якога Кружала. Кружала гэтак завецца ў Беларусі ганчарны круг, а ў мове маскоўскай Русі Кружала азначала карчму. Пенцэнтраўская Кружала аб'ядноўваць будзе абодва значэнні, бо як на ганчарным коле будзе вытанчвацца нацыянальная думка, і як у карчме можна будзе і паслабіцца ад цяжкіх думак. У Кружалі маюць праводзіцца выступленні пісьменнікаў, мастакоў, замежных гасцей, унікальныя выставы. Гэта своеасаблівы ўклад беларускага пенцэнтру ў адраджэнне у культурна-асветніцкую праграму. Напрыканцы лета запрашаем сяброў і прыхільнікаў на прэзентацыю Кружала. Кружала не кружная дарога, а роўная і кароткая да нацыянальнай культуры. Беларускі пенцэнтр робіць намаганні, каб распачаць выдавецкую дзейнасць, але гэта дужа праблематычна ва ўмовах так званай рыначнай эканомікі. Беларускі пенцэнтр разам з навукоўцамі выпрацоўвае шматварыянтную мадэль абароны пісьменніка. Вынікам гэтай працы будзе сімпозіум міжнароднага пен-клуба ў Менску па пытаннях абароны пісьменніка. Абарона пісьменніка – гэта не фраза з харты міжнароднага пен-клуба, гэта надзённасць, бо паціху, але няўхільна ідзе наступ на правы чалавека, на правы пісьменніка. Выяўні і выяўні праяўляюцца намеры, перафарбаваныя номенклатуры, нахінуць на вольнае слова аброць цэнзуры, аброць забароны. А формы аброці гэтыя размаітыя ад залатое да калюша-драцяныя. І таму працы ў пенцэнтра будзе. Беларускі пенцэнтр не мае ніякіх датацый, не адчувае ніякой падтрымкі з боку ўрада, бо мы ж не ўрадавая арганізацыя. Але будзем трымацца, нас падтрымлівае адчуванне, што мы патрэбныя нашай культуры, на варце інтарэсу якой стаялі і стаяць будзем. Нашча трэба чытаць Васіля Быкова. Нашча трэба думаць пра Быкова. Чытаць нашча, каб прычасціцца да бязлітаснай праўды, няўтульнай і мулкай, цвярозай і незалежнай. Думаць нашча, каб ачысціцца ад похапкавасці і метусні, ад ліслівай хлусні і марнай мітрэнгі. Нашчыцца трэба словамі Быкова, думкамі Быкова, нясхібнасцю Быкова. Марны і наіўны занятак падбіраць эпітэты да Быкова. Два словы ўвабралі ў сябе ўсё. Словы гэтыя на ўсіх развітых мовах свету гучаць аднолькава пашанліва і ўдзячна. Васіль Быкаў. Гэта пароль сумленнасці і мужнасці, гэта пароль Беларусі. Цяжка прайсці агні і воды, але найцяжэй медныя трубы. Талент на годнасць правяраецца, пазнаецца па тым, як ён нясе славу. Дык вось, якраз славу нясе Быкаў лёгка і натуральна, як неба аблокі, як упэўненая рака воды, як чалавек сваё імя. Быкаў не раз сказаў пра чорны хлеб праўды. Это хлеб быкаўскай прозы, быкаўскай эсеістыкі і публіцыстыкі, быкаўскай роздумнасці. Это самы трывалы хлеб, ім сілкавацьмуцца мужныя і дужыя. У Быкава няма пустых словаў, словаў на здобу, на скорам. Творы ягоныя маюць магнетычнае поле прывабнасці, пасля іх хочацца глядзець на свет вачыма Быкава. Да дзіву арганічна спалучаецца ў Быкава канкрэтнае і абстрактнае. Гэта ж трэба ўмець узяць косці і гэтак абрасіць іх мясам, што гэтыя косці пойдуць і зажыве чалавек. Гэта вялікі і непаўторны дар. І яшчэ ў Быкава талент мужнасці. Хто з нас сёння можа сказаць, што ён, як той млынар, малоў і не запаліўся? А Васіль Быкаў, як і Владзімір Караткевіч, быў і застаецца духоўным арыенцірам для ўсіх, хто хоча душу сваю спатоліць праўдай, беларушчынай, верай у беларускае заўтра. Бо ён, як ніхто беларус, глыбінны і маўклівы, ранімы і разам з тым недаступны, Васіль усё трымае ў сабе. Як асоба Быкаў нарадзіўся пад вялікім ціскам, так утвараюцца горы,
так утвараюцца цвёрдыя пароды. Лёс не расстилаў быкаў абрусоў самабраных, яму ніколі не было роўнай гладкай дарогі. Сотні разоў лёс выпрабоўваў яго на разрыў. І сёння, калі над ім паспрабавалі пахадзіць з махаламі крытыкі, Васілю Быкаву жывецца не так уже і лёгка. Шмат каму з высокарангавых чыноўнікаў да сваіх жа братоў-пісьменнікаў няўтульна ад таго, што піша Быкаў, што гаворыць Быкаў, што думае Быкаў. Васіль Быкаў — светлы апостол нацыі, светлы, бо чысты ў думках сваіх, у памкненнях сваіх, у клопатах сваіх, пра хлеб духоўны, пра адраджэнне, пра трыванне на зямлі ўвогуле. У ім лепшыя рысы народа. Нарадзіўся на зямлі полацкай, а земля гэтая цемя нацыі, а мяноўна ў цеме і меце заўсягды вораг. Быкаў першы, хто сказаў непажаданую савецкай імперыі праўду пра вайну, пра рассяляніванне, пра чалавека, ахвяру нечалавечага рэжыму. Беларусь, беларускую літаратуру і культуру ведаюць у свеце з Васіля Быкава. Савецкая ўлада в асобе яе ізуіцейшых прадстаўнікоў выпрабавала ўсе сродкі, каб зламаць волю Быкава, каб зрабіць прыручана хатнім небакрылага. Не дапамаглі ні правакацыі, ні пагрозы, ні высокія ўзнагароды, ні адказныя тытулы. Тытулы Васіля Быкава адзін, і ён ад Бога — сумленны, сусветным імем пісьменнік. І да гэтага часу ратуе Васіль Быкаў ад беспрацоўя армію паклёпнікаў, стукачоў, верных учарашняму дню. Але нельга ні прынізіць, ні ачарніць апостала. Апосталаў мала, апосталы нараджаюцца рэдка. Нацыя датуль жывая, пакуль жывуць яе апосталы. Пакуль будзе гучаць быкаўскае слова, будзе жыць дзяржава, роўная між роўных у свеце. Жыве Беларусь! Дякую, вядома, Григорий Иванович, дорогий человек, але мне здаецца, что все-таки сказано празмерно. Вот, ну, мне хочется донести на конт, так сказать, поэтичное перабольшення, поэтичной гиперболы, что увогуле даравальна, так сказать, поэту. Шановные спадари и спадарыні, перш за все, дякую великий вам за то, что вы сюда пришли на этот вечер, да еще купили билеты, платили гроши. У свое оправдание я только хотел бы сказать, что это первый у моем житті платный вечер. Ну и тому, конечно, есть свои причины. Найпершая причина — это, вядома, коммерциализация культуры, якая теперь пошла. И для того, как вот нам с вами сустрэцца, треба платить некие велизные гроши, хоть бы за это помешкание, за это пару годин, якие мы тут будем. Вот это прелести, так сказать, нового часу. Хотя, натурально, был інший час, все это выглядало неяк інакше. Але я хотел бы сказать, что калі ўжо не шанцуе нацыі ў жыцці, так ёй не шанцуе при кожным ладзе. Хоть социалистичный, хоть капиталистичный, заўсёды знойдется нейкі бок, который, ну, ніяк не накшталт этой нации. Так вот, якраз, калі мець на увазе культура, цяпер у гэтыя гады перабудовы, гады, так сказать, звароту на натуральны, я б сказаў, эканамічны і наогул палітычны шлях, якім ідзе ўвесь свет, гэта культура зноў жа наша нацыянальная культура апынулася ў становішчы страшэнна цяжкім. І тут, можа быць, так сказать, суцяшаць нейкай меры хіба той факт, што ў цяжкім становішчы апынулася ўсё грамадства. Ну, натуральна, у тым ёсць віна, безумоўна, усяго грамадства. Бо цяпер ужо абсалютна відавочна, што ў тым, што адбылося, вінаваты не Гарбачоў, не Віскулі з Белавежы, у Белавежы, ні кіраўніцтва, ні Савет Міністраў, ні Верховны Савет сучасны, ні беларускі, ні расійскі, у тым, што да чаго мы дажылі,
вінаваты, конечно, пэўны выбар, які быў зроблены не намі, нават не нашымі пакаленнямі, які быў зроблены ў 17-м годзе. У 17-м годзе наша грамадства звярнула з магістральнага шляху, гістарычнага шляху натуральнага чалавечай гісторыі, звярнула некуды ў бок, і праз вялізныя намаганні, праз кроў і ахвяры урэшце уперлася ў тупік. І цяпер, конечно, выйти з гэтага тупіка шчаслівым чынам не ўдасца. Гэта пэўна. Трэба усяму грамадству, усім нацыям, якія, так сказать, маюць дачыненне да вялікага кастрычніка, відаць, прынесці нейкія і вельмі вялікія ахвяры, што мы і робім. Таму я хацеў бы сказаць, што, конечно, мы можам прад'яўляць многія прэтэнзіі нашаму кіраўніцтву, палітычным партыям, але у тым, з тых, хто цяпер жыве, не вінаваты ніхто. Відаць, сапраўды важна толькі зразумець, што шлях быў памылковы, што ішлі мы не туды, развіццё ішло ненатуральным, абсалютна антычалавечым чынам, і трэба выбірацца. Як выбірацца, гэта ўжо іншая справа. Хочацца, конечно, выбірацца не вяртаючыся назад, нейкім чынам пераскочыць у нейкі іншы цягнік, але, відаць, гэта не выйдзе. Ну, і мы бачым разбурэнне культуры, разбурэнне духоўнасці. Я уже не кажу про экономику, которая, так сказать, просто не может існаваць и не будет існаваць. И навряд ці можно яе, так сказать, нейкими поправками, нейкими компрессами або долларовыми, так сказать, инъекциями поправить. Видать, ничего не выйдет. Тая экономика, которая показала свою несостоятельность, она повинна разбуриться. И она бурится, не гледзячы ні на якія захады. И только пасля яе разбурення пачнецца прорастать новая, конечно, капиталистичная экономика, потому что іншай нема. Социалистичная збанкрутавала, капиталистичная, хоть з вялікімі цяжкасцямі таксама, але все-таки, як показаў вопыт гістарычнага развіцця на Захадзе, яна ўсё-таки пры пэўных умовах можа даць чалавеку шмат што, калі не ўсё. Ну, усё, відаць, ні адно грамадства ніколі не дасць і ні адзін лад. Так ужо заведзена. Чалавек застаецца нейкім чынам адзін на адзін з жыццём і будзе цярпець. Таму што любая дзяржава, як гаварыў, у свой час пісаў, ну, цяпер прызнаны Бердзяев, не толькі у свеце, але ў Расіі, у нас таксама. Дзяржава існуе не для таго, каб стварыць шчаслівае жыццё для грамадства, для таго, каб не даць грамадству аканчаткова шалець. Ну, а што ж культура? Уся справа ў тым, што мы все-таки стаім на тым, што культура павінна мець нацыянальную форму, то есть павінна быць нацыянальнай кожная культура, інакш і быць не можа. Так вот, именно ў такіх умовах гэта яе нацыянальная самабытнасць з'яўляецца яе і моцным бокам, і з'яўляецца таксама яе уязвімым бокам. Моцным у тым сэнсе, што гэта спрадвечнае. Нацыянальная, між іншым, гэта не тое, што дазволена або уведзена дэкрэтам. Гэта, па-першае, біялагічнае, гэта унаследаванае ад прыроды, гэта дадзенае Богом. І тут не трэба, як гэта часам бывае, папракаць, што ў адных яно ў большай меры праяўляецца, у іншых у меншай меры. Гэта ўжо як каму дадзена, але гэта натуральнае пачуццё, такое самае, як пачуццё мацярынства, ну і іншыя, так сказаць, сентыментальныя пачуцці.
закладенные у человека генетичным шляхом. Так вот, один из сподіванок тепер все-таки на то, что национальная культура неяк витримає, іменно дякуючи своєму, перш за все, національному менталітету. У білорусів є опит. Все-таки, не маючи своєї державності на протягу стагоддзів, все-таки намаганням мноства поколений і найперш апостолів своїх, білоруси заховали свою національну культуру. Были периоды, когда она зусім амаль что зникала, тем не меньше она засталась. И поэтому на вот у таких умовах, особливо у конце 20-го стагоддзя, мы все-таки думаем, что яна еще затрымается на неким краечку и адновить свой натуральный процесс адраджения и росквиту. Я не ведаю, як я не рыхтаваўся, ніякай у мяне няма, так сказать, лекцыі на гэты конт. Я заўсёды ў такіх выпадках шкадую, што я не магу паказаць тое, што б забавіла, так сказать, захвоціла публіку, которая мяне слухае. Вот, тым больш, што цяпер грамадства наша зняверылася, і яно куды больш давярае таму, што бачыць, а не таму, што чуе, бо за шмат гадоў наслухалася такога, што цяпер, так сказать, не хочацца пра гэта і думаць, і чуць. Но, на жаль, моя прафесія нічога іншага не придумала, як зноў жа словы, або напісаныя, або, як у даным выпадку, сказаныя словы. Каб я яшчэ мог вам праспяваць, дыстанцаваць, ды, так сказать, нешта паказаць было б куды лепш. Але, прабачце, гэтага не будзе. Поэтому я думаю, что, паколькі я бачу тут аўдыторыя все-таки розная, і много моладзі, і людзі сталага ўзросту, я думаю, что мы звернемся да традыцыйнага методу правядзення таких імпрэз і просто вы задасцём мне пытанні, а я у силу моих магчымасцей і здольнасці постараюся на іх адказаць. Адно гарантую вам шчырасць, тому что інакш такая сустрэча просто не имела б ніякага сэнсу. Калі ласка. Ну вот есть тут у меня первое питание. Ваши герои, как правило, люди сильные духом, которых породила та система, которую мы так сейчас ругаем. Как могла такая система воспитать кристально честных людей, которых было большинство? Ведаете, у таким выпадку я заходжу з такой установки, что люди розныя. Нават ніякае сацыялагічнае даследаванне, которых цяпер развялося много, розныя інстытуты і установы этим займаюцца, не могут дать все-таки правдивую картину вот этих соотносин большинства и меньшинства людей, сумленных и несумленных. Люди розные. По-перше, розные хоть бы уже тому, что понятие сумленности и несумленности вельми адносные понятия, релятивистские понятия. И тому тяжко сказать. Вы бачите на протягу яких-нибудь 3-5 годов, як это змянилось, так сказать, у нашем громадстве. Як наши маяки, на которых нас закликали равняться не только и у литературы, а в громадстве, наогул, які яны, так сказать, оказались далекие от сумленности. И наоборот, вот. Громадство выхоўвае рэжым, лад, заўсёды выхоўвае усім сваім комплексам людзей. І калі мы
раней лічылі, што чалавека выхоўвае камсамол, або камуністычная партыя, або школа, або універсітэт, то гэта, конечно, было вельмі прыблізна. Чалавека ў наш час выхоўвае жыццё, увесь жыццёвы комплекс, пачынаючы ад двара, дзе вот цяпер цёпла, і яшчэ дашкольнікі, так сказаць, бегаюць, у іх там ідуць нейкія справы. Справы ідуць там і даволі важныя, і вельмі важныя. Там ідзе выхаванне таксама. І канчаючы пенсіянерамі, которые чытаюць праўду і прадаўжаюць, так сказаць, сябе выхоўваць. Вот. Таму тут заслуга не якой-небудзь інстанцыі. Калі сапраўды у нейкім грамадстве знаходзіцца нейкая колькасць, так будем лічыць, энная колькасць сумленных людзей, так у тым, конечно, заслуга і грамадства, і жыцця, але таксама і Господа Бога, так сказать, который на генным узроўні заклаў ім нешта боскае у іх душы, перадаў праз пакаленні, так сказать, ад бацькі з маткай. О чем болит душа? Что бы вам хотелось довести до читателя? Ваша нераскрытая тема. Душа болит у письменника, безумовно, тым, что чым яна боліць у кожнага чалавека цяпер. Тут не трэба сацыялагічных даследаванняў. Усе мы грамадства хворыя, усіх адна і тая ж хвароба. Это вядома. Іншая справа, як літаратуры адносяцца да гэтай хваробы грамадства. Вы, відаць, ведаеце, што цяпер пасля празмернай ідэалагізацыі мастацтва і наогул культуры, которая адбывалася на працягу многіх гадоў, наступила іншая пара, пара дэідэалагізацыі. І мы читаем артыкулы, выступленні по телевизору и по радио разумных людей, которые довольно настойливо и аргументованно уговаривают письменников отойти от политики, перейти на вечные темы, на хараство природы, которая еще заховалась, наогул на все то, что не связано с политикой, с идеологией, с жыццём грамадства. Я скажу, что мне вельмі сумно заўсёды читать такие речи. Читать такие речи сумно, бо это не для нашей литературы. Может быть, на Заходе, там, где социальные конфликты, так сказать, лезвие, так сказать, трымцяць, там, где люди досягнули увогуле, калі не зусім счастлива, то, по крайней мере, хоть бы забяспечанае жыцця, там, может быть, не потребно, но, будем говорить, у меньшей меры потребна вот такая политизованная литература. Литература, которая несет, так сказать, пэўную грамадскую нагрузку. Там литература может дозволить себе позахапляться, так сказать, некими драбніцамі жыцця або прыроды. Але у нас литература народа, который на працягу многих стагоддзяў вымушаны весці такое жыццё, трагічнае, я б сказаў, жыццё. Як можа літаратура, як можа наша мастацтва і наша культура абстрагавацца ад гэтага пакутнага, трагічнага жыцця народа? Тут просто, каб яна хацела нават, каб яна ставіла перад сабой такія мэты, я думаю, што яны былі просто немагчымы для ажыццяўлення. Таму што жыццё будзе ўтаргацца, так сказать, будзе уладарна патрабаваць удзелу літаратара, наогул мастака у грамадскім жыцці. І тут, конечно, для мяне, напрыклад, калі гаварыць пра расійскую літаратуру, вядомыя радкі Некрасава, яны з'яўляюцца все-таки запаветам для письменника. А у выяўленчым мастацтве я вам скажу, что
як бы цяпер, так сказать, не квітнела, вырвавшееся на свободу наше выяўленчае мастацтва, но все-таки тыя самыя перадвижнікі, реалістычнае мастацтва, яно, по крайней мере, для свайго часу і для нашай гісторыі, яно куды як высока лунае. І нашему мастацтву самовыраження, я думаю, што далёка, так сказать, да гэта. А болі ўсё тыя самыя. І калі гэта ўсё адбаліць, это цяжка сказаць. Адкажыце, калі ласка, вы напісалі свой лепшы твор, ці ён яшчэ ў будучым? Я не ведаю. Я не даю сабе працы, так сказать, вызначаць, які мой твор лепшы, ці ён напісаны, ці яшчэ будзе напісаны. Напісаў тое, што напісалася, а пасля таго, як твор сыходзіць з майго стола, тым больш увасабляецца ў форме кніжкі, ён, я вам скажу, мяне ўжо мала цікавіць. Там ужо ў яго пачынаецца іншае жыццё, і ён ужо вельмі абстрактна, вельмі адносна, так сказать, мой твор. Это просто уже нейкі твор літаратурны. Наконт будучыні, конечно, цяжка нешта загадваць. Вы бачыце, што цяпер ўсё мастацтва і літаратура спынілася на нейкім раздарожжы. Это относится не только до нашей белорусской литературы. Это, я думаю, что усе литературы посткоммунистычного громадства. Чему так адбылося? Я не могу вам отказать. Причины, видать, тут вельми складаныя, некие внутренние причины, тем не меньше это так. Мы это бачим на прикладе самой активной российской литературы, на прикладе іншых литератур, и нават прибалтийских литератур. Видать, тое, что адбылося надто нечакана, и все-таки мастацтва, яно пэўнай ступені тугадум, и яно нешта зразумее толькі праз нейкі пэўны час. Ну, а тое, што яно зразумее, асэнсуе, і што появится, так сказать, вельмі важная, вельмі значная, так сказать, шекспировского масштабу творы про наш час, это безумовно. Потому что такие страсти для мастацтва не могут быть, так сказать, сгублены. Яны будут реализованы. Яны будут сублимированы в любой форме. Это безумовно. Ваши адносіны да беларускай праваслаўнай царквы. Мои адносіны да царквы праваслаўнай, і не толькі праваслаўнай, і да каталіцкай, і да уніяцкай, і да іншых канфесій, вельмі роўныя. Я вельмі рады, што царква атрымала свае магчымасці. Новая хрысціянская рэлігія, можа быць, і іслам таксама. Ну, гэта все-таки далей ад нас, и не так нам близко и знакомо. А что это есть христианство, то это безумовно, это вельми важно. У свой час я неким чином приклав руку до реабилитации, до обновления христианства. Памятаю, полемизовал в «Комсомольской правде» с профессором Кривилем, таким авторитетом всесоюзным по христианству. Все было. Ну, конечно, при жаданні можна знайсці вельмі шмат хібаў вялікіх і малых, у тым ліку і грахоў у гэтай канфесіі, але, як і у іншых. Але я сказаў бы, што тут, што калі б гэта не было Богам дадзеная рэлігія, яна не прытрымалася б 20 тысячагоддзі. За 2 тысячагоддзі, вы ведаеце, вельмі шмат розных духоўных, філасофскіх іншых плыняў нарадзіліся, расквітнелі і згінулі.
християнство живе. И значит, оно потребно. Являетесь ли вы сторонником официального двуязычия или наоборот? Ну, я бачу, что это написал человек русскоязычный. Я хотел бы, звертаючись сюда русскоязычно, сказать вот что. Конечно, можна зрозуміти тих, хто, живучи на Білорусі, на протягу 70 год, користався, ну, у сфері, так сказати, русской мови, своєю мовою, де вона була амаль што роднай і для гэтых людей, і для многіх іншых, у тым ліку і для беларусаў. Але справа ў тым, што становішча гэта можна зразумець, але яго нельга апраўдаць. Бо калі сапраўды у нас адбыліся такія змены, і калі Беларусь стане суверэннай дзяржавай, то яшчэ пры тым, я б сказаў, занедбаным, прыгнечаным стані, якім апынулася беларуская мова, натуральна для таго, каб яна не толькі расквітнела, а каб яна хоць нейкім чынам замацавалася і праіснавала, патрэбна, безумоўна, патрэбна нейкая манаполія на дзяржаўнасць гэтай мовы. Вот. Гэта не значит, што расійская мова будзе выгнана з абіходу. Яна застанецца. Я думаю, што яна застанецца надоўга і застанецца у арэале, который наўрад ці будзе меншыць. Таму што калі Беларусь будзе дэмакратычнай, то ў гэтым сэнсе развіццё, існаванне развіцця расійскай мовы нічым не будзе абмежавана, не будзе рэгламентавана. І поэтому нема ніякай падставы для трывогі. Усё будзе вельмі нармальна. Толькі беларусы просяць, дайце магчымасць захаваць родную беларускую мову, якая апынулася ў такім становішчы страшэнным, на краю пагібелі. Для гэтага, конечно, трэба монополизм расійскай мовы, відаць, трошки уменшыць. Ваш адносіны да згуртавання беларуская шахта. Ну, як і кожная грамадская арганізацыя, я думаю, што яна натуральна мае права на існаванне. Там будзе, відаць, ісці нейкая работа. Калі гэта ўсё будзе ў дэмакратычных рамках, то это ўсё будзе, так сказать, вельмі натуральна. І дэмакратычная дзяржава, я думаю, што створыць усе ўмовы для таго, каб існавалі такога рода арганізацыі. Ці даводзілася вам гэта рабіць у цяжкія для вас? Так, ну вот, а што гэта рабіць? У цяжкія для вас часы і ўвогуле ці вядзеце дзённік, з якім чытач пакуль незнаёмы? Дзённікаў я не вяду, не вёў, бо у тым няма ніякай патрэбы. Были ли вы коммунистом? Если были, то до какого времени сохранили ли вы партбилет? Я не был николи коммунистом, и поэтому не пришлось ничего сохранять. Сталкивались ли вы в процессе своего творчества с явлением социального заказа?
со стороны руководителя КГБ правительства. Ну, не, конечно, мне, по крайней мере, таких заказов не поступало. Увогуле, вы ведаете, что заўсёды у партийных программах, у мерапрыемствах, якія праводзіліся партійнымі органамі, былі пэўныя заклікі, пэўная, так сказать, накіраванасць там сацыяльная і мастацкая нават. Но але ўсё гэта было увогуле, і, по крайней мере, да маёй персоны гэта не даходзіла. Які, на вашу думку, галоўны недахоп беларускага характара? Ну, як сказать, недохоп. Недохоп характера — это все равно, что недохоп народа. Вот. Тут просто Бог может судить и мерковать на этот конт. А пасля, зноў жа, что такое белорусский характер? Я заўсёды вельмі баюся абагульненняў, ну, як цяпер сказали б, не навуковых. Вот. Я заходжу з таго, што все-таки характеры розныя. Конечно, у кожнай нацыі маюць перавагу нейкія рысы этого характару, но але зноў жа, калі мець на ўвазе, так сказать, тую колькасць доследаў, которые я могу зрабіць, назіраючы, ну, пэўнае кола людзей, якія да мяне маюць дачыненне, ну, некалькі соцень, то можна вызначыць нешта. Але я не ўпэўнены, што калі гэты дослед, так сказать, расшырыць далей на сотні тысячы, тым больш на мільёны людзей, што гэты вывод, так сказать, нейкая выснова кажется правильной. Вот. Таму я не бяруся тут меркаваць наконт беларускага характару. Ці ёсць у вас твор, напісаны пад уплывам вершаванай ці музыкальнай фразы? Ну, на жаль, я ведаю, што, здаецца, у Буніна там ёсць на гэты конт пэўны пасаж про то, як важная музыкальная фраза для зачына твора, ці ў Чэхава, можа быць, не памятаю цяпер. Но у маёй літаратуры, у маёй працы, по крайней мере, такого выпадку не было. Як вы лічыце, ці зніжае беларуская крытыка ўзровень беларускай літаратуры сваёй завышанай неадэкватнай ацэнкай? Ведаеце, літаратура, наогул мастацтва — это такая справа, дзе нейкай адэкватнасці, так сказать, абсалютнай адэкватнасці, бо нават аб'ектыўнасці дасягнуць вельмі цяжка. Это просто может быть и немагчыма, потому что критикой займаецца, хоть у нас ёсць институт, вот и директор его тут, я бачу, сидіць Виктор Антонович Коваленко, але все-таки оценкой пэўнага твору займаецца пэўная особа критика. Ну, як вядома, апроч аб'ектыўных нейкіх, так сказать, крытэрыяў, ёсць яшчэ чисто густавыя, что абсолютно правильно и вельми хорошо. И поэтому не думаю, как можно было на это питание отказывать неким конкретным чином. Ці не адсюль синдром расслабленности, интеллектуальной и духовной заниженности? И як бы вы оценили сучасную белорусскую литературу? Оценки теперь выносятся. Вы ведаете, что калі мець на увазе, ну, той историчный период, который прошло грамадство, так уся культура этого грамадства подлягае пэўнай пераацэнкі. И это робіцца. Потому что, может быть, сапраўды толькі цяпер з'явілася магчымасць да нейкага новага прачытання. Это не значит, что усе оценки ранейших годов и ранейших критиков и литераторов были несправедливыми. Конечно, много было справедливого, але и певно были некие однобоковости, которые вытекали из разных причин. Вот. Я думаю, что час
Усе ацэніць як трэба і расставіць усе кропкі. Адкажыце, калі ласка, ці лічыце вы сённяшнюю моладзь добрымі нашчадкамі будучай Беларусі? З'яўляецеся ли вы членамі якой-небудзь арганізацыі? І вялікі вам дзякуй ад вучняў Беларускай эканамічнай гімназіі. Зноў жа цяжка ацэньваць моладзь, тым больш, што чалавек сталага ўзросту вельмі рызыкуе, калі ён катэгарычна выносіць нейкі прысуд моладзі. Гэты прысуд заўсёды будзе несправядлівы. Вы ведаеце, што з антычных часоў моладзь прынята было лаяць, што яна не такая, і што яна кепская. Ну, тым не менш, все-таки, як мы бачым, чалавецтва так ці інакш развіваецца ў бок прагрэсу. Значыць, кожнае наступнае пакаленне у чымсьці, відаць, лепшае за папярэдняе. Хаця тут магчымы розныя, так сказаць, зігзагі, розныя пад'ёмы і спады. Якую роль адыгрывае падсвядомае ў вашай творчасці? У творчасці заўсёды, і не толькі ў мастацкай творчасці літаратурнай, падсвядомая іграе вельмі вялікую ролю. Это можна назіраць на творчасці многіх вельмі вядомых аўтараў, і нават Жорж Сіменон, напрыклад, я цяпер успамінаю, пісаў, што творцы ніколі не бываюць, звычайна не бываюць інтэлектуаламі, таму што у іх зусім іншыя, так сказаць, спосабы мышлення. І падсвядомыя, так сказаць, падкоркавыя працэсы, конечно, у іх іграюць, так сказаць, галоўнейшую ролю. Гэта, безумоўна, відаць, это так. Можа быць, я, конечно, не назіраў, не праводзіў нейкіх назіранняў, так сказаць, даследаванняў уласнага працэсу, але мне здаецца, што гэта справядліва. Ці лічыце вы моладзь нашу здольнай праводзіць далей, шырыць адраджэнне? Безумоўна, моладзь і павінна гэта рабіць. Як яна гэта будзе рабіць, гэта я не ведаю. Відаць, пакуль што мне так здаецца, што яна ў гэтым удзельнічае недастаткова. А гэта ўвогуле яе справа, таму што плёнам адраджэння, ну, найперш культурнае адраджэнне, хоць бы, карыстацца ёй, моладзі, наступным пакаленнем, а не пенсіянерам, не старым, так сказаць, дзеячам культуры, которые не сёння, завтра развітаюцца з гэтым светом. Поэтому мне б хотелось, например, чтобы эта молодь у этом процессе цяжкім, драматычным у многіх адносінах, асабліва ў наш час, працэсе адраджэння, удзельнічала куды з большым імпэтам, чым гэта назіраецца цяпер. Ваши адносіны да сучаснай школы, перыяду становлення нацыянальнай незалежнасці. Я тут наўрад ці скажу вам што-небудзь разумнае, бо я так разумею, што школа наша ўжо много гадоў просто знаходіцца не то што на раздарожжы, а ў стане нейкай ліхаманкі. І, конечно, можа, гэта і добра, але увогуле, так сказать, для прагрэсу, але для вучняў, конечно, это вельмі кепска, і для настаўнікаў таксама. І адно тут толькі можа суцешыць, што ўсё-такі ў гэтай ліхаманцы яна атрэсла з сябе, так сказать, шмат, што непатрэбнае, што вісела на ёй многія папярэднія гады. Я заўсёды ў такіх выпадках паказваю на захад, дзе ўсё-такі знойдзена мадэль сярэдняй адукацыі, школьніцтва. Але чамусьці ў нас от ездзяць многія, так сказать, і кіраўнікі на захад, і, можа, цяпер ужо і вучні нават,
тым не менш, нейкіх сімпатый да этой заходняй сістэмы іх не назіраецца. Хаця там таксама розныя метады, розныя сістэмы. Але мне думаецца, што замест того, каб вынаходзіць веласіпед у сябе, трэба перш за ўсё паглядзець, ці нельга пазычыць на захадзе гэты веласіпед. Як вы адносіце да кінастужак па вашых творах? Па маіх творах створана, дзесятак, здаецца, фільмаў. Яны розныя. Ёсць нішто сабе, ёсць горшыя, сярэднія ёсць. А пасля, гэта ўжо было даўно, я ўжо іх, па-правільски сказаць, забыўся. Дзе і як вы сустрэлі смерць Сталіна і вашы адносіны да журналістаў? Нейкі надта вялікі, так сказаць, разброс пытанняў. Смерць Сталіна я сустрэў, калі это цікава, на далёкім усходзе, на Сахаліне. Я тады служыў у войску. Я не скажу, што ў адрозненне ад некаторых это на мяне надта падзейнічала. Я проста ў той час ціха адчуў, што наступяць нейкія перамены. Конечно, якога-небудзь спадзявання на тое, што перамены гэтыя будуць да лепшага, конечно, не было. Але ўсё-такі замаячыў нейкі агеньчык, так сказаць, будучыні, і гэта натуральна, так сказаць, давала падставу жыць і спадзявацца. А мы адносіны да журналістаў, натуральна, самыя лепшыя. Самыя лепшыя. Хаця, конечно, журналісты, зноў жа, як людзі, як моладзь, як грамадзяне, бываюць розныя. Бываюць вельмі хорошыя, бываюць так сабе. І бываюць, конечно, рэакцыйныя, асабліва ў наш час. Мы бачым на прыкладзе беларускай прэсы. Ёсць газеты, которые мне вельмі симпатичные, я их читаю. И есть такие, которые, конечно, стараюсь с раницы не брать в руки, бо как не псовать себе настрой до вечера. Тут я не отказал еще на питании в одной записке. Кто для вас есть Достоевский? Той самый, кто и для вас, я мог бы сказать. Это, безумовно, великий письменник. И не только письменник. Я читал неколи его бесы, коли еще его этот твор не выдавали. И он меня поразил этими аналогиями, какие, так сказать, можно было оттуль брать, переносить на нашу речаісність. Это просто его здольность этого предвидения незвычайная. Это мог, это нават не функция в данном выпадку письменника, это нечто большее. Это безумовно. Ці бачу я у ім выразніка беларускай душы? Ці ёсць у вас нейкае адчуванне тоеснасці з Достоевским? Я думаю, что это может быть нейкое, есть там нечто, я не ведаю, просто я над этим не думаю на конт Достоевского, как выразника белорусской души. Тем больше себе я з ім ніколі не параўноўваў. На гэтым тыдні прачытаў у прэсе гутарку з Добровольскім, які сказаў, што бачыць на пасадзе прэзідэнта такого чалавека, як Васіль Быкаў, ці возьмецеся вы за гэтую справу і ўвогуле, які чалавек павінен займаць гэтую пасаду. Безумоўна, гэта, так сказать,
великое перебольшення старшини соціал-демократичної об'єднаної партії. Ці не палохає вас існування сярод кола адраджэнцаў, прыстасаванцаў, рэнегатаў. Мяне это не палохае, але я лічу, што это непазбежны працэс. Усюды ёсць прыстасаванцы, усюды ёсць рэнегаты, асабліва ў грамадскіх рухах. Што тут зробіш? Асабліва пасля такой истории, которую мы пережили, особливо таким, не то что расколотым громадстве, просто раздробленным громадстве. Громадстве, хоть многие скардятся на чрезмерную политизацию этого громадства, я сказал бы, что наше белорусское громадство вот наполовину не политизовано так, как треба. Потому что, как оно было политизовано у певной необходной меры, яно б не жило тем жыццём, которое яно цяпер жыве. Тыя грамадствы, дзе палітызацыя, так сказать, дасягае сваёй нормы, яны дамагліся лепшага жыцця. А беларусы яшчэ ўсё продолжают спаць. Вы узняли на дзіўную вышыню интеллектуальный и моральный рейтинг белорусского мастацкага слова. Ваша эстетика стала сапраўднай этыкай, якія, на ваш погляд, могуць быць стасункі мастацтва і палітыкі. Ну, я не думаю, каб я ўзняў на дзіўную вышыню интеллектуальный и моральный рейтинг белорусского мастацкага слова. Все-таки мастацтво адрозніваецца от спорту. Тут нельга, так сказать, секундомером вызначыць рейтинги пэўных аўтараў и всего мастацтва. Это вельмі складаная и адносная справа. Іншая справа, что не только в белорусском мастацтве, а наогул у советском, будем говорить, мастацтве, советской литературы, некалі мастацкае слово значило вельмі шмат. Не тому, что оно заслуговывало, ці было таким важным, таким самоценным для громадства, а тому, что іншага морального выразника у нашем громадстве не было, у советском громадстве я маю на увазе. Литература, ну, яшчэ некаторыя мастацтвы былі адзіным, абмежаваным, рэгламентаваным, неўдалым у многім сэнсах, але все-таки выразником. И, конечно, ему не удалося этому мастацтву зрабіць усё так, як хацелася, як бы ему належало это зрабіць. Але цяпер, калі зірнуцца назад і у пэўных гістарычных варунках, так сказать, ацаніць его, то мы павінны просто зняць шапку перед гэтым мастацтвам, перед яго лепшымі творцамі і яго лепшымі рысамі, асабліва именно у галіне моралі, нравственнасці. Цяпер часы змяніліся, это безумоўна. І мы бачым, як рэноме, так сказать, мастацтва адходзіць все далей і далей. Ну, для гэта ёсць свае прычыны. Але я баюся, асабліва калі зірнуць на заходняе, так сказать, благополучное грамадство, дзе такой роли у мастацтва ніколі не належала, то все-таки хотелось, каб наше мастацтва, так сказать, и наша литература нейким чином продолжала свои традиции и в новых умовах. Ці не з'яўляецца Шекспир вашим любимым письменником? Ну, я думаю, что он з'яўляецца любимым письменником усяго человечества.
усёй хрысціянскай цывілізацыі. Тут нічога не скажаш. І это не залежыць уже ад ацэнак пэўных школ, пэўных, так сказать, крытыкаў. Ён уже ён незалежны. Ён лунае, так сказать, над чалавецтвам вельмі высока. Вы трагік па духу, па светаадчуванню, трагік па жыццёваму лёсу. Дык які пісьменнік ці іхні тып вам бліжэй за ўсё? Ну что ж, это не значит, что коли письменник, трагик по своему лесу, так сказать, что ему повинны быть близкие только трагичные лесы, або сходные, так сказать, авторы в этом сенсе. Я по себе, коли мерковать, так я вам скажу, что мне подобается, например, и лирика. Хоть бы камерная лирика, допустим, там любовная лирика, там, чему не? Это не выключая одно, так сказать, другого. И также и авторы так само есть прихильность до тых, которые зусім абсолютно не подобны на меня. Шекспир одна справа, а вот и, например, той же Богданович, допустим. Ці не лічыце вы, што як мастак Василь Быков стаіць многа вышэй палітыка апостола нацыі Василя Быкова. Я не апостол нацыі і нават не палітык. Я хотел бы сказать тут, у форме нота бене, что я выступаю перед вами як прыватная особа, якая не з'яўляецца ніякім палітычным дзеячом, ни чиновником, не занимая никаких посад. И все меркования, которые я тут выказываю, это мои чисто особистые меркования родового громадянина, можно сказать, письменника Быкова. А то, что говорил Григорий Барадулин, я ему, конечно, вельмі вдячны за это, я уже сказал, что это у моим разумении до меня не относится. Мы бачимо у вашей особе, перш за все, эстета. Эстета экзистенциализму, а не великую эмпиричную фигуру отраджения. Ваша мастацкая практика перевзыходит вашу политичную деятельность. Вы мастак глубинного складу, апостол литературы, не только нашей, а перш за все сусвету, и хотелось, каб вы збераглись еще долгие годы для литературы сусветной, а не только белорусской. Мы разумеем вашу быковскую страстность, глубокий отчай на Беларуси, якой амаль уже хутка може и не быть. Глубокий отчай по Беларуси. Але нехай гэта, дорогі вы наш, трансформуецца ўсё ў эстетычную, а не палітычную сферу. И мы вас зразумеем не менш. Конечно. Только, может быть, и мне гэта хотелось бы. И мне это хотелось. Но апроч, так сказать, моего, так будем говорить умовно, таленту, есть еще, как я уже говорил, и мое громадянское сердце. И коли я бачу, например, что у житті отбываются несправедливости, самое розного масштабу, относительно до нации, або, может быть, относительно до громадянина, как вот говорил президент пен-клуба, относительно до нашего собрата по Перу, вот как Светлана Алексеевич, которые за это творчество, так сказать, тягают на суд. Так, чи могу я тут обойтись только, как тут сказано, моими литературными, так сказать, здольностями, не використовуючи и моих неких політичних памкненняў. Наогул, калі ўжо закранаць гэтую тэму, так я скажу вот што, калі цікава мои адносіны. Конечно, вельмі важна мастак, вельмі важна для грамадства и для истории грамадства талент. Это заўсёды было важно.
я поважаю кожний талент. Але все-таки для меня, может быть, это неправильно, тем не меньше, для меня субъективно, громадянская каштовность человека все-таки перевзыходить его мастацкую, так сказать, каштовность. Потому что и наоборот, я готовый, так сказать, даровать любые слабины мастацкого сенсу литературного, допустим, письменнику, литератору, коли он проявляется как громадянин, как особа, которая, так сказать, потребна нации, перш за все, у, так сказать, теперешнем громадянском сенсе. И наоборот, я не могу даровать таленту, нават признаному и безумовному таленту, коли он свой талент або свою громадянскую позицию отдае во услужение реакции. И коли это услужение накировано супраць громадства, супраць нации. Один человек 40 гадоў у краме заговорил по-беларуску. Яго не зразумела касірша и перепытала. Ён з ненавісцю адказаў: «Вучыце беларускую мову. Ці не бачыце вы синдром нараджэння беларускага хамства?» Выпадки такие типовые, як и адваротныя з іншага антыбеларускага боку. Ці не страцім за национальным духовное? Я бы сказал, что хамство, оно интернациональное. Но вряд ли можно хамство, так сказать, отнести на рахунок некой пэўнай нации. Я думаю, что это з'ява аднолькава, так сказать, уласціва для ўсіх наций. И нават самых наилепших, нават самых священных, ну, которые для нас, белорусы, является, конечно, наша, своя, уласная нация. Так, это я отказываю. Ваше дачыненне да беларускай эмігранцкай літаратуры. Ну, якія дачыненні? Раней я ведаў, што там ёсць нейкая літаратура, але ніякага дачынення да я не меў. Цяпер з'явілася магчымасць. Вот у нас появіліся выданні, у тым ліку у Беларусі, і з-за мяжы появіліся кнігі. И я скажу, что там есть, безумовно, литераторы, сумленные и хорошие творы. З усіх я найбольш вылучил бы. Там многие есть, но я не всех ведаю, не всех читал. Але я хотел бы сказать в этом сенсе несколько слов моих ставления до старейшей поэтки Натальи Арсеньевой. Это, конечно, выдатная громадянка Белоруссии. Это, конечно, выдатный поэт и великое несчастье нашей нации, что яна на працягу стольких годов, амаль что 70 годов, была отлучена от своей нации. Тем не меньше она працавала. Вот теперь вышли для яе книжки, их треба читать, и мы убачим, як яны потребны. И перш за все убачим, что именно у нашем этом море и нашей литературы не хапало вот именно такой цаглинки, так сказать, якую нам дала и створила Наталья Арсеньева. Ці не здаецца вам, что белорусской литературы уже не узнімецца, бо большасць насельніцтва читае российскую литературу, фантастику, детективы и так далее. А это абсолютно не мае ніякага значення, что нават калі большасць читает детективы. Я вам скажу, что яшчэ большая колькасць насельніцтва есть улетку огурки. Но это разные речи. И детективы, фантастика, я бы сказал, что это литература не только другого гатунку, а такая, якая она у нас есть, это нават не литература. Поэтому нехай читае большасць, калі гэта ее задавальняе. А яшчэ большасць, я думаю, п'е гарэлку або спирт, роял,
Вот. І тим не менш, все-таки у нас есть хорошие творы, они были, есть, их будут писать, потому что уплыв одного не потребно абсолютно нам 400 письменников в Беларуси, которые есть. Не потребно нам 400, допустим, романов за пятигодку. Для того, как нация себя отчувалася нормально, как яна, так сказать, развивала нормально свою духовность, потребно вельми мало книжек у год. Але это повинны быть, конечно, великие книги. Поэтому не треба бояться детективной, эротичной и іншої літератури. Нехай, коли есть покупники, коли есть видавцы, коли яна дае некому доход, нехай. Я так лічу. Але паралельно з гэтым будзе існаваць высокая літаратура. Адкажыце, калі ласка, як вы адносіце да экранізацыі вашых твораў, ці задавальняюць яны вас? Ну, я уже отказал. И наогул я повинен сказать, что такого рода питання, хотя на таких зустрічах їх завжди буває вельми много, питання, як ви относитесь до кого, яны не самые удячные для автора, потому что, по-перше, это ничего не значит. Я могу относиться, это все равно пытаться, як вы относитесь до Петрова, который живет там на такой-то улице, на таким-то поверсе. Я могу до его относиться, допустим, кепско. Это не значит, что он кепский человек. Ну, у меня такие до его относины, потому что он, допустим, позычил у меня 100 рублей, и до этого не отдает. А в огуле он выдатный может быть человек. Тому это чисто такие субъективные относины. Это, звичайно, бывает, пытаются еще вот у письменников, як яны относятся до своих суседей, так сказать, коллег по праце. Адносіны могут быть розныя, але это просто не цікава для широкой аудитории. Ці існуе на сённяшні дзень нешта, што перашкаджае вам самавыказацца, дарэшты, як чалавеку, як пісьменніку, як палітыку. А вы думаете, что по шляху до самовыказывания стоит только цензура и редактура? Я вам скажу, найперш, до этого самовыражения, коли так по-русски звыкло кажучи, стоит не гэта, а чисто мастацкие магчымасці. Іншы раз вельмі хотелось выказаться, и ничто не обмежовывая этому выказыванию, атрымліваецца або топорно, або прамалінейна, або просто не знаходится, так сказать, пэўных літаратурных мастацкіх сродкаў. А калі это, так сказать, не знойдена такая магчымасць, то это атрымліваецца кепска. Это факт, это бывает заўсёды. И поэтому, калі теперь, скажем, нема цензуры, ну так, допустим, талент же ёсць яшчэ, так сказать, яго, ну, або здольнасці літаратара, яго межы этой здольнасці, якія не дазваляюць, допустим, зрабіць так, выказаться на такую глыбіню, или або ў такім маштабе, як бы это хотелось. Зноў, як бачыце, драма. Ну, таких драм у мастака много. Адносіны да бацькаўшчыны і з'езду беларусаў свету. Вельмі спрыяльны адносіны да бацькаўшчыны. Вот, сапраўды, праз якіх пару месяцаў адбудзецца з'езд беларусаў свету. Я лічу, што гэта вельмі важная падзея. Вот, яна важна для, перш за ўсё, натуральна, для тых эмігрантаў, которые 50 больш гадоў былі адарваны ад радзімы, і это, натуральна, не магло прайсці без пэўнай траўмы ў іх жыцці. Это великая травма. Это, так сказать, за этим
просто пакалечаныя лёсы стаяць. І калі яны набылі цяпер магчымасць такую прыехаць сюды хоць на нейкі час, гэта выдатна. А апрача таго, гэта яшчэ патрэбна для маральнага здароўя нацыі, беларускай нацыі. Гэта абавязкова, таму што не толькі трэба мець на ўвазе, не толькі грамадства, не толькі чалавек, персона мае абавязкі перад грамадствам, но і грамадства мае абавязкі перад грамадзянінам. Поэтому, калі мы патрабуем выканання свайго у гэтым сэнсе доўгу ад эмігрантаў адносіна да метраполіі, так сказать, то і метраполія павінна выканаць свае абавязкі перад гэтымі людзьмі. Военный союз с Россией и КАФ. Я не уяўляю, якія могуць быць адносіны да гэтага союза, да этого вступления в этот союз, демократично настроенного человека, апроч як абсолютно адмоўных. Это великое несчастье, калі это адбудзецца. И тут, конечно, все-таки, калі гэта пытанне будзе вынесено на референдум, так беларусы як нацыя не просто выкажуць свае адносіны, яны перш за ўсё засведчаць узровень сваёй нацыянальнай самасвядомасці і грамадзянскай самасвядомасці таксама. Вот в этом сенсе для мяне, так сказать, вельмі важны той референдум, который плануецца. Вельмі цікава даведацца, як вы асабіста ставіцеся да скандальнага выпадку, звязанага з імем Алексіевіч. Гэта выпадковае здарэнне ці арганізаванае ганенне пісьменніка за праўду. Конечно, это вельмі... мое стаўленне, конечно, абсолютно негатыўнае. Як ужо прэзідэнт пен-клуба аб'явіў, задача пен-клуба, найпершая задача – это забеспячэнне свабоды творчасці пісьменніку і барацьба за правы, за свабоду творчасці, літаратуры, перш за ўсё. Так вот, то, что отбывается с Алексеевичем, это, конечно, абурально. Это просто, это немагчыма у наш час. Але, зноў жа, калі падумаць, у якой атмасферы мы жывем, які лад у нас дагэтуль пануе, то все становится зразумела. Вы же разумеете, что те люди, которые проводили политику в дачыненні да Афганистана, всю эту агрессию, усе гэтыя 1,5 мільёны забитых, знявечаных афганцев, это их кроў. И наш, конечно, не могла не накласці, так сказать, пэўнага адбітка на псіхалогіі, рэшце на светапоглядзе, так сказать, гэтых людзей. Я маю на ўвазе, перш за ўсё, конечно, тых, которые организовали, кіравалі. Кажуць, что самое галоўнае, удалились, так сказать, в мир иной, но але застались яшчэ і тыя, которые урэшце вярнуліся адтуль з залатымі зоркамі, так сказать, на грудях и на погонах. Так вы что ж думаете, яны дазволяць, каб правду об Афганистане была сказана грамадству до конца? Яны, натурально, пойдут на все. И для этого выкарыстаюць и слезы, священные слезы маці, которые покинули там своих сынов. Никто не хочет сказать, вот им Алексеевич не говорит, что у этом сенсе, але наши оценки, так сказать, наши критерии у этом самом конфликте, в этой трагедии века, яны настолько размытые, что стали просто фальшивыми. И это дозволяя робить это бесчинство, якое робить наше, так сказать, правосуддзе, наши правоохоўныя органы, якія, так сказать, можно только двукосі уживать, в дачыненні до этой письменницы.
кем вы хотели стать у детинства? Чи жадали быть письменником? Не хотел. Что вы можете сказать про падение 1 мая в Москве? Ну, что ж можно сказать? Все вы бачили, видать. По телебачению, что там отбывалось. Вот. Тут я думаю, что двух думок быть не может. Хотя, конечно, Верховный Совет, я сегодня чул, России створив свою комиссию, которая будет доказывать нечто іншее. Но мы ведаем, як это відбувається. Але ми бачили все-таки. Бачили, хто на кого нападав і хто від кого оборонявся. Урешті, сьогодні ми чули, що гэты міліціонер ОМОНовець помер. Значить, можна сказати, чия кров пролилася. Знову ж на тих самих барикадах. Чому так настойліво звертаєтеся ви тільки до воєнної тематики? Чому ви не пишете про трагедію сьогоднішнього дня? Я звертаюся не тільки до воєнної тематики. Коли ви читали мої твори, там є і довоєнна тематика. Ну, а про сьогоднішній день я ще збираюся написати, або напишуть письменники більш молоді, яны в этом сенсе больше разбираются в теперешнем часе. Чи знаходите ви час на програмі «Білоруське телебачення»? З некого часу я перестал выступать по белорусскому телебачению. Потому что белорусское телебачение, как это теперь видать, абсолютно стало телебаченням певної орієнтації. І коли про події, які відбулися у Москві 1 мая, увесь світ довідався по телебаченню, так білоруське телебачення у якості коментатора посадило перед камерами відомого комуністичного діяча Чикіна, і він давав оцінку. Після цього, звісно, моєї ноги на білоруському телебаченні не буде. Так, тут написано, что передо мной сидит женщина с пышной прической, але не решается задать мне питание. Так, в 5-м ряду. Ну, коли ласка, задайте питание. Видать, она не дочекалась и уже пошла. Ну, коли ласка, коли она тут, встаньте, задайте. Адкажыце, калі ласка, як вы адносіцеся да сучасных беларускіх рок-гуртоў, напрыклад, да вершаў Лявона Вольскага з гурта «Мроя». Я не надта вялікі аматар рок-гуртоў, але з таго, што я чуў на некаторых імпрэзах, которые праводзіў Беларускі народны фронт, я скажу, што некоторые из этих и их выканание певных номеров робят на меня великое выражение. И я просто в этом сенсе ожидаю им поспеху. Які з творів, які ви вже написали, вам подобається більш за всіх? Я, здається, уже говорил, что я этой оценкой и уценкой не занимаюсь своих творов. Нехай это
уже оценят, так сказать, читачи. Кто ваш кумир, идеал у белорусской литературы? Ну, что ж, знову ж, я не хочу не робить рекламы, не шкодить, так сказать. Я хотел бы только сказать, что у белорусской литературы есть вельми таленавітыя, вельми здольные и вельми сумленные авторы, литераторы. И, может быть, не все оценены так, как это належит. Але, тым не менш, я спадзяюся, что их имена застанутся назавсёды у истории, так сказать, белорусской литературы и, может быть, у истории белорусского вот цяперашняга адраджэння. Вы были знакомы лично с Петром Мироновичем Машеровым. Расскажите, пожалуйста, о встрече с ним, которая вам наиболее запомнилась. Аднойчы я быў з ім, сядзеў у адной ложы ў тэатры на прэм'ере п'есы «Макаёнка». Мы, натуральна, у час спектакля сядзелі, глядзелі, ніякай размовы не было. Іншых сустрэч у мяне з Машеровым не было нідзе ніякіх. Степаніда і Пятрок для мяне найбольш чалавечныя, неяк па-душэўнаму, цёплыя, родныя з вашых герояў, незабыўныя характары. Пазнаеш у іх сваіх бацькоў, суседзяў, наогул асяроддзя, менавіта беларускае і ў той жа час агульнае. Пазнаёміўшыся з такімі людзьмі, вашымі героямі, адчуваеш сябе больш утульна у жыцці, заўважаеш дабрыню, мужнасць, духоўнае хараство людзей, здавалася б, неприкметных, может, нават замкнёных, панурых. Дякую вам за такие, бо такие творы, як знак бяды, абуджаюць нас, чытачоў, светлае, добрае, прыгожае, з удзячнасці, пажаданнямі творчых поспехаў. Ну, дякую за высокую ацэнку. Это, як бачыце, па-першае, не прымушае мае мазгавыя звіліны напружвацца. Па-другое, так сказать, сэрцу прыемна. Як вы думаете, ці не патрэбна Верховному Совету Степаніды? Там, здаецца, сядзяць адны петракі. Я б не пагадзіўся. Я не пагадзіўся, што там сядзяць адны петракі. Ёсць, конечно, петракі, але там шмат і Степанід. Перш за ўсё, вот я упэўнены, што пройдзе час, пачнуць гісторыкі, палітолагі з такімі цвярозымі, холоднымі галавамі ацэньваць наш час і наш гэты Верховны Савет, і роля апазіцыі будзе ацэнена вельмі высока. Калі вы хочаце ведаць, так вот, гэтыя людзі, которых мы адносім да апазіцыі БНФ і, можа быць, некаторыя іншыя, менавіта цяпер і з'яўляюцца героямі нацыі. По крайней мере, мы бачым іх барацьбу прынародную, так сказать, барацьбу за шмат што ў галіне, конечно, самых кардынальных пытанняў нашага жыцця, у галіне нашага адраджэння. Іншая справа, што гэтая барацьба не прыносіць плёну. Яна не можа прынесці плёну ў такой сістэме цалкам посткамуністычнай, калі, як вы ведаеце, наш Верховны Савет на 80% складаецца з камуністаў. Вот. Але тым не менш, вы бачыце гэтую самаахвярную барацьбу. Апроч ўсяго іншае трэба ведаць, што апроч тых законаў, которые прымаюцца на Верховным Савеце, іх шмат, яны вялікія, яны увогуле пустыя і непатрэбныя. Апроч таго, праекты ўсіх гэтых законаў выпрацоўваюць, амаль усіх, выпрацоўвае апазіцыя. І гэтыя праекты часта не толькі адвергаюцца, яны нават не абмяркоўваюцца. Это титанічная работа. И поэтому я просто
Іншим разом, особливо в наш час, у час, так сказать, як я вже говорив, недостаткової самосвідомості і заниженої політизації громадства, я готовий зняти шапку перед гэтымі людьми. Ці читаєте ви прозу і поезію молодих авторів, ці сочите ви за літературним процесом, і хто з молодих письменників вам більше імпонує. Я сказал бы, что молодые письменники появились именно вот у этой тяжкий для литературы час. Ну, як завсёды, їх не надто шмат. Знову ж я далеко не все читаю. Але тим не менш, калі параўнаць узровень іх літаратурны ўзровень з тым, які быў, калі мы ўваходзілі ў літаратуру, то трэба сказаць, што это больш здольныя людзі. Як пойдзе далей іх развіццё, это, конечно, іншая справа. Але тым не менш яны даюць надзею. Можна пытанне з мікрафона? Василий Владимирович. Пытанне з мікрафона можна? Калі ласка. Евген Новиков, Белорусская лига правоў чалавека. Вы назвали уже прыклад суда над Светланой Алексеевич, але мы ведаем і другія прыклады. Напрыклад, суды над журналістамі, мы ведаем звальнення вядомых кінематаграфістаў з Беларусьфільма, Пташука і іншых. У гэтым сэнсе маё пытанне. Як вы лічыце, чаму інтэлігенцыя беларуская, нацыянальная і творчая і тэхнічная, так спакойна да ўсяго да гэтага ставіцца? Ці, мабыць, ёсць якія-нибудзь карані ў гэтай інтэлігенцыі? Чаму яна маўчыць зараз? Это что, прызнак того, что у нас уже няма нічога нацыянальнага, самасвядомасці не осталось? Ці гэта просто страх перед гэтым рэжымам, перед гэтымі людзьмі? Як вы лічыце? Вы, як чалавек, які трымаў планку даже тады, калі вельмі цяжэй было, чым зараз нават. Суды над журналістамі, дэпутатамі, пісьменнікамі. Это ж жах, это ж варварство. Ну, натуральна, конечно, мы бачым, што ў многіх адносінах наша грамадства, асабліва наша кіраўніцтва, робіць крок назад, адбываюцца спробы рэанімацыі ранейшых парадкаў. І ў рамках гэтых падзей, конечно, адбываецца вот этой судовая расправа над журналістамі і в данном выпадку над Алексеевичем. Так, у мяне таксама вельмі вялікія прэтэнзіі да нашай беларускай інтэлігенцыі. Я на гэты конт пісаў уже немало у сваіх інтэрв'ю в розных выданнях і думаў, чаму менавіта у нас такая інтэлігенцыя. І тут, як не хочаш, а трэба прийти до той высновы, что наша интеллигенция не сжила той большевистский синдром, который ее проявляли на протягу многих десятигодий. Проявляли, конечно, довольно активно. Это относится до интеллигенции творчей, якая выховывалася, так сказать, у коммунистичном духу, вельми активно, метанакірована и натхнена на протягу десятигоддзяў. Это относится до навуковой интеллигенции, якая это верные служки ВПК, и это только здаецца так сбоку, что яна, так сказать, працавала там на космос або на ўзбраенне. Ну, это у галіне математики, физики, ядерной и так далее. А сведомость мала заставаться, так сказать, демократично, ничего подобного. И менавіта займаючыся вот такой вот чужой античеловечей справой, нельга было обойтись, видать, без мутации и сведомости. И сведомость там засталась. И яна такая стала вытворной от той справы, якой яна займалась. Ну, цяпер народная интеллигенция, наставничество, калі взять.
сельское наставництво. Ведаете, чим з'являлося сельское наставництво на вёсцы увесь цей час? Хіба виховання, так сказати, у національному духу, або навіть навчання було головною справою для її. Її головною справою було виконання міроприємств партії, тому що інтелігенція, це, звичайно, складала костяк партійних організацій і, так сказати, уже у силу виконання партійного обов'язку вона займалася відомо чим. Переродилась интеллигенция. И поэтому, конечно, это великое несчастье нации, потому что у каждого народа интеллигенция – это все-таки авангард прогресса и демократии. У нас же, як бы она ни засталась, так сказать, в арьергарде. И поэтому, видать, ну и для нации наогул, для громадства потребна змена поколению. Вот потребно, видать, и для интеллигенции, перш за все, каб змяніліся гэтыя пакаленні, змяніліся, адышлі гэтыя, так сказать, дактары і кандыдаты, которые працавалі на космос, на ўзбраенне, на ракеты, на ядерную энергию. Патрэбна, каб літаратары, так сказать, урэшце пазбыліся гэтых догм, так сказать, ідэалагічных, камуністычных, которые не хочуць пазбыцца, і цяпер вот у гэты момент аднавілі у Саюзе пісьменнікаў камуністычную партыйную арганізацыю. І гэта ж адносіцца і да мастакоў, і да усіх іншых, хто сябе прычысляе да ліку інтэлігенцыі. Но мы разумеем, што для гэтага патрэбны пэўныя гістарычныя умовы. Калі гэтых умоў не будзе, то будзе зноў жа вяртанне назад до того, чым была интеллигенция. И тут, конечно, нема чего и сподеваться, что интеллигенция станет у оборону журналиста, который написал правду, або письменника, который написал правдивый твор. Наадварот, уже для яе, для этой интеллигенции, уже прогресс з'является тем, что, может быть, теперь не зберэцца агульный сход Союза журналистов и не будут шальмовать 3 гадзіны гэтых аўтараў, гэтых журналістаў, так сказать, с которыми расправіўся Народный суд. Або Союз пісьменніку можа не выключыць Светлану Алексеевич сваіх сяброў. Ужо ў гэтым добра, можа быць. Дякую. Вы верыце ў адраджэнне Беларусі? Ці не застанецца яно нейкай элітарнай справай, як, напрыклад, цяпер? Вельмі кепска, калі і цяпер это элітарная справа. Ну, відаць, ужо пэўна зразумела, так сказать, і сляпому, што адраджэнне, калі мець на ўвазе культурнае адраджэнне, вельмі залежыць ад адраджэння дзяржаўнасці. Усё залежыць ад сувереннасці, ад дзяржаўнасці нашай краіны. Калі не адбудзецца эта дзяржаўнасць, не адбудзецца адраджэння. Нічога не адбудзецца. Просто яшчэ адзін раз будзе засведчаны той факт, што Беларусь памкнулася, былі нейкія варункі гістарычныя, але нацыя іх не выкарыстала. І все пойдзе, так сказаць, так ішло раней. Трэба будзе чакаць новых магчымасцей. Калі яны будуць, хто ведае? Можно через микрофон. Калі ласка. Василий Владимирович, Семеньков Владимир Никифорович, как вы относитесь к проблеме шестидесятников? Твардовской, Кондратьев, Дорож. Особенно в русской прессе появляется очень много различных статей, которые прямо-таки, вот в моей душе рождают какую-то обиду за этих людей. Мне казалось, что то, что они сделали в свое время, тот уровень их благородства, тот уровень их ума, достоинства, это был определенный этап к движению вперед. Сейчас идет элементы прямого поношения. Сверхрадикал-демократы сегодняшние пытаются изобразить их
удивительно, так сказать, людьми, которые недозрели, недоумки и так дальше. Вы, наверное, в прессе это встречали. Это, например, для меня очень больно. Я сам великолепно помню, когда ваш роман был опубликован в «Новом мире». И это, собственно говоря, для меня, например, становление уже нового Быкова, когда было мертвым не больно. И такой журнал, как «Новый мир» давал, делал нам аудиторию, я бы сказал, на весь мир. И сейчас, вот как для моего поколения, ощущать такую оценку этих людей мне очень больно. И второй аспект. Вы, мы немножко оговорились. Было время 20 лет назад, что среди физиков и атомщиков было гораздо более людей более прогрессивных, умных и гуманистически настроенных, чем, допустим, среди обществоведов отупелых. Вы это великолепно знаете. Сахаров был с космосом связан и с ракетами, поэтому, если вот вы не сказали, но если это такая точка зрения о том, что они были, эти физики в этой сфере, так, их надо переделывать, наверное, это немножечко, я туда готов не согласиться с вами, Василий Владимирович. Вот что я хотел, что вы на этот счет думаете? Извините, спасибо за ответ. Владимир Никифорович, дякую, конечно. Я абсолютно з вами згодний в тим сенсі, що шестидесятники все-таки з'ява була аномальная для того громадства. И хоть с позиции сегодняшнего дня видать, допустим, их многие хибы, но тем не меньше, на той час это была, может быть, самая сумленная, по крайней мере, у литературы, ее частка. І яны зрабілі тое, што ўжо застанецца назаўсёды. Іх роля ніколі не будзе прыніжана. Іншая справа, што цяпер з'явілася магчымасць па-іншаму, так сказать, іх ацэніць. Может быть, перагледзець некаторыя іх моманты, так сказать, в іх практыцы. Но это іншая справа. А вот наконт, безумоўна, у тэхнічнай інтэлігенцыі сярод фізікаў і іншых былі і сумленныя людзі, это безумоўна. Но каго можна назваць яшчэ апроч Сахарова? А трэба мець на ўвазе, што людзі гэтыя былі заняты справай злачыннай. Нават тыя бездарныя, так сказать, спецыялісты, которые нічога не вынайшлі, яны ўжо тым нанеслі шкоду грамадства, што яны садзейнічалі развалу нашай эканомікі. Наша эканоміка развалілася перш за ўсё не з развалам СССР, не ў Белавежскай пушчы яе развалілі. Яе разваліў ВПК. Это ж цяпер вядома. Калі 80% яе, так сказать, прадукцыі нашей экономики шло на узброение, так про что можно говорить, про какую державу? Это коллапс, это гибель. И он бы наступил, этой погибель. Наступила, не на рано, не поздно. И теперь правильно кажут, что перебудову почала КГБ. Абсолютно правильно. Потому что, як вот учора зазначив, виступаючи на днях, Гайдар, у нас же нема статистики. У нас нема, нават ён, будучи старшынёй Совета Министров, не меў лічбовых дадзеных про тое, колькі, так сказать, чаго и что значыў ВПК. Это просто была пачварная, так сказать, организация экономичная, апроч всего іншага, которая угробила, так сказать, всю нашу экономику нашей великой краины. Я маю на увазе СССР. И далей існаваць так немагчыма. И именно першы про это забил тревогу КДБ. И Горбачев, как кіраўнік молодый, который меўся прожить трошки больше, чем прожив Андропов с Черненком, ён узяўся за перабудову. И калі пачалі гэты гнилы, так сказать, будынак ператрахивать, ён разваліўся канчаткова. И в этом не вина Горбачева. Так вот, я хочу сказать, что гэтыя люди содейничали
менавіта гэтаму развалу. Гэта увогуле, так сказать, злачынцы усе, хто ў большай меры, хто ў іншай меры. Той, хто займаўся біялагічнай зброяй, ядзернай зброяй, гэта безумоўна. Хто набудаваў столькі ракет, которые цяпер немагчыма як знішчыць. А таксама і тыя, которые читали религийных российских философов, исповедовали, так сказать, демократичную мораль, але атрымлівалі з ВПК высокие, так сказать, и не дуже высокие свои оклады, и таким чином содейничали, так сказать, погибели экономики, и праз іх, праз усіх, мы вот теперь дожились до этого нашего життя. Поэтому вялізная вина лежит на нашей технічнай інтэлігенцыі. Вялізная. Я маю на увазе не толькі беларускую, на расійскую, на ўсёй іншай. Бо ВПК это мы некалі лічылі. Ну, безумоўно, КДБ, советская армия. Это, конечно, такие паразиты, которые привели до знищення, так сказать, нашей экономики. Але яшчэ и ВПК найбольший, самый великий, может быть, в этом сенсе наш знішчальник. Некалі Олесь Адамович яшчэ при Горбачову говорил, пакуль конверсии, про конверсию говорил, еще Горбачов говорил, все это планы складались, обмярковывались, ничего не рухалось из места. Адамович сказал Горбачову, не треба конверсии, не треба ничего робить. Аннулируйте все военные заказы и отпустите усіх этих людей, академиков, так сказать, министров, кіраўнікоў главков, апошніх слесараў з военных заводов, отпустите домов и платите им зарплату ту, которую они получали до этого. Мы будем иметь вялізны прибыток, так сказать, потому что заховаются ресурсы, материалы, электроэнергия и так далее. И это было справедливо. Это не было зроблено тады, этого не робится и теперь. И теперь. И я гляжу, что праз усе гэтыя самыя перадрагі ВПК выйдзе жывым. И зноў, калі яшчэ нешта зменіцца ў России, у Беларусі зноў этот феникс поднимется, и зноў пачнуць клепаць танки. Бо яны нічога не могуць, а галоўнае і не хочуць. Меня пытаются, как вы относитесь к личности Ленина? Извините, пожалуйста, тут вопрос насчет ВПК. Может быть, вы знаете, что в Америке 40% от госбюджета идет в промышленный комплекс. Они делают большие поставки. Насколько я понял из вашего вступления в начале, вы поддерживаете Запад. Насколько я знаю, Америка одна из из более развитых стран Запада. Вы обвиняете ВПК, так не кажется ли вам странным, что в Америке, где 40% уходит на ВПК, она живет более-менее? Да, так вот, Америка мае такую магчымасць, выдаткоўваючы 40% на ВПК, жыць бязбедна. А мы ж больш выдаткавалі, чым Америка свайго нацыянальнага прадукту. І, калі ласка, вот маем вынік. Нема чаго есці. Затое маем столькі зброі, што невядома, як яе знішчыць. Трэба зноў жа браць крэдыты, што і робіцца. Ці не здаецца вам, што ў нашым грамадстве паняцце нацыяналізм набыло вельмі негатыўныя рысы? Я вам скажу, што нацыяналізм наогул у нас з дапамогай найперш марксізма. Конечно, марксизм, как вядома, так сказать, не жаловал, так сказать, ніякія другие політычныя плыні. Але набыло однозначно негативный сенс. Хотя это абсолютно не так. Нават мы просто не ведаем, что это такое. Нас адвучили. Мы это чули только у дачыненні до людей, которые тут же подвергались репрессиям. Вот. Хотя, коли говорить больше широко именно про национальную идею, так это может быть самая
значная і плённая ідэя, так сказать, нашего часу. Вы поглядите хоть бы на увесь свет, ну хоть бы на Европу. Усе державы самовызначились у нацыянальным сэнсе. І ўсе яны, так сказать, побудовали свой добробыт именно у национальных рамках. Это уже про нечто говорить. Ну, конечно, для того послужила и здатная, так сказать, экономичная система. Вы не любите питанню про адносіны до пэўных асобаў. Все ж хочется почуть вашу думку про лидера БНФ Зянона Пазняка. Бессаромная прокоммунистычная пресса зрабіла ўсё магчымае, каб абалагаць гэтага самаахвярнага чалавека, абліць яго гразёй. Там адносіны да яго ў грамадстве самыя палярныя. Хацелася пачуць ваши аўтарытэтныя слова, так неабходныя ўсім нам. Я, відаць, адкажу на гэта слова, і гэта будзе апошняе. Безумоўна, у тым, як сфармаваліся адносіны грамадства да Пазняка, ёсць пэўная роля вельмі значная і сродкаў камуністычнай прапаганды. Это безумоўна. Но тым не менш, наколькі я ведаю, калі все-таки я маю подставу думать, что я трошки нечто разумею у людях, так вот я скажу, что белорусской нации это, мабуть, Бог послал Зянона Пазняка. Ён володая усімі необходными рысами, которые потребны теперь для того, как вывести нацию на дорогу адраджэння. Это не значит, что ён такі милый человек, або такі вельмі разумный. Але у самых галоўных, вызначальных, так сказать, рысах, ён именно такі человек. Ён человек вельмі разумный, ён человек вельмі справедливый, ён человек демократичного веровызнання. И самое важное, может быть, ён до апошняй своей клеточки отданы национальной справе. Гэта только ён может ажыццявіць цяпер тое, што павінна ажыццявіць нацыя. По крайней мере, ён найлепей гэта зробіць за ўсіх тых, каго я, напрыклад, ведаю, хто цяпер жыве. Ну, калі ласка, апошняе пытанне і будзе все. Василий Владимирович, что больше за все цікавить молодь, якая до вас звертається? Ну, это треба запитати молодь. А вам невядома, а в чым яно больш за ўсё, што яе турбуе? Я ж не веду рэй на телебаченні. Мне не задают по телефоне пытанні. Я веду способ жыцця вельмі прыватны. Раней, я скажу, я атрымліваў шмат пісем пасля таго, як друкаваў той ці іншы твор. Цяпер перапіска зышла амаль што да нуля. І мне цяжка цяпер рабіць такія высновы за моладзь, за чытачоў там, і так далей. Это я просто не ведаю. Дзякую вам за тое, што вас таксама, як усіх добрых людзей, паслаў Бог.